ты вообще пришел к пропаганде белорусской культуры? Ты же меня подманула, ты же меня подвела. Без премии Грэмми покончить. Я буду представлять русскоязычную аудиторию. Нормально, есть коннект. А мечтает ли Илья Шинкаренко стать народным поэтом? Это база, якую повинен ведать каждый белорус. Было ли такое, что вот ты начал разговаривать на белорусском языке, а тебя попросили где-то перейти на русский? Даже если я сейчас начну говорить по-русски, это будет так, если бы вы Как будто на говорили... иностранном языке. Так, если бы вы говорили на белорусском. 8 100-бальников было в этом году. 8 100-бальников. Можно похлопать. Краш белорусской молодежи, музыкант, блогер с миллионными охватами Илья Шинкаренко точно заставит вас полюбить Немигу, путешествия по стране и белорусскую культуру. Давайте же с ним познакомимся. Это проект «Я в деле», мы начинаем. Мы знаем, что у тебя было недавно день рождения. И так, только бы не это. И хотим тебя поздравить. 22 года — это уже прекрасный возраст. Дякую. С днем рождения тебя, с днем рождения тебя. И мы очень сильно тебя поздравляем. Дякую. Вот, хотели бы начать наше интервью с такой нотки. Вот, загадай, пожалуйста, желание свое самое-самое заветное. Нехай еще будет добро. Можно говорить, да? Аминь. Отлично. Это обов'язково з'їм. Хорошо, обязательно. Я тогда пока отставлю. Мы с тобой сейчас находимся в литературном музее Янки Купалы, и его стихотворение «Спадщина» стало очень популярным в ТикТоке. Его миксанули с какой-то такой композицией, какой-то песней, таким фонком, и этот звук стал очень популярен. Там сейчас больше 1 миллиона публикаций с этим звуком. С чем ты связываешь такую популярность этого стихотворения и также, в принципе, вот этой вот белорусской культуры? С чем ты связываешь эту популярность, и видишь ли ты в этом свой значительный вклад? Ну, наконт свайго ўнёску эту справу, конечно, можна будзе лічыць праз пэўныя гады, магчыма, але это сведчыць аб тым, што беларусы пачынаюць цікавіцца сваёй культурай, сваёй мовай, і гэта славна. Так было всегда или вот в последнее время, особенно когда ты ведешь блог, в принципе, достаточно много стало ребят, которые снимают свои путешествия, тоже на белорусском языке разговаривают и, в принципе, вот фанатеют по культуре нашей белорусской, по праздникам, по Купалью особенно, да, то есть Купалье, мне кажется, вот прошлым летом был какой-то бум, было много видео, как Великое княжество Сула, там было очень много людей, оно было переполнено, и всем резко захотелось отметить Купалье. Я сам быў у мінулым годзе так на Купалі, у паз мінулым быў у Суле таксама, але прям вось у гэтым годзе, што было Купалі летом, там прям уся паркоўка, не тое, што было занята. Там мы ажно да нейкай вёскі дайшлі, машыну там пакінулі і потым шарашылі ажно да самого месца правядзення. Калі з'яўляецца шмат блогераў беларускіх, беларускамоўных, калі ўвогуле на нейкай тэматыцы з'яўляюцца нейкія блогеры, это таксама сведчыцца аб тым, што гэтая тэма папулярна, гэтая тэма можа прынесці блогеру нейкую карысць, калі мы з гэтай кропкі гледжання разглядаем. Вось, гэта зноў жа такі, гэта слаўна. Я думаю, людзі, ў прынцыпе, заўсёды карысталіся беларускай мовай, это безумоўна, да, заўжды была пэўная зацікаўленасць, але праз тое, што развіваецца медыасфера, развіваецца, у тым ліку, беларуская мова, калі яна пачынае ўзаемадзейнічаць, в прынцыпе, з медыасферай. Я познакомилась с твоим блогом буквально пару лет назад. Мне попались в рекомендациях твои видео в ТикТоке. И как раз-таки это было видео, когда ты путешествовал, куда-то ехал там, в какие-то места по Беларуси. И очень интересно про это рассказывал. И я такая, так, надо сохранить, надо съездить. И вот эти вот места посетить обязательно. Конечно же, это все так и осталось в моих сохраненках. Но сам факт того, что ты рассказал мне про необычные места в Беларуси, это очень круто. Расскажи, пожалуйста, вот почему ты решил начать вести свой блог?
Как вообще это произошло? Мне параіў сябар, калі мы яшчэ толькі ў школу, напэўна, закончылі. Мне параіў сябар, маўляў, вось ты добра, ў прынцыпе, размаўляеш па-беларуску, хоць на той момант я не так добра размаўляў па-беларуску. Вось, завядзі тык-ток, ён зараз развіваецца, нешта здзімай. Ну, вось пачаў знімаць. І дайшоў такім чынам да влогаў, у прынцыпе. Вось. Ну, влогі, яны, ў прынцыпе, актуальны збольшага, калі надвор'е спрыяльнае. Ну, калі ў нас лета, вясна, восень, да. А калі замятае там па паўметры сумёт и минус 20 на дворе, то довольно складно ездить куда-то нечто выпускать. Ну да, хочется дома остаться. Да. Ты когда-то вот начал, когда тебе друг сказал, что ты неплохо разговариваешь по-белорусски, ты говоришь, ну и как бы так себе разговаривал по-белорусски, значит, в какой-то момент ты принял для себя решение разговаривать исключительно на белорусском языке. Когда это произошло? Ну так, у прынцыпе, калі ўжо блог развіўся да такіх памераў, някепскіх, там уже на той момант 1030 было падпісчыкаў, зараз у тык-току 120 прыблізна, тысяч падпісчыкаў. Вось, то я, у прынцыпе, прыняў рашэнне, што калі ты ўжо з'яўляешся чалавекам, які прапагандуе, нясе беларускую мову народ, то неяк размаўляць на іншай мове ў паўсядзённым жыцці это неяк крывадушна больш-менш. Таму вырашыў, што трэба размаўляць па-беларуску. Помимо своего блога ты также занимаешься музыкой, даешь концерты, пишешь песни. Ёсць грышок? Да. Так расскажи, пожалуйста, про свой путь в музыке. Ну, в прынцыпе, спяваць, займацца музыкай я пачаў значна раней, чым весці блог. Вось, там уже з 5 класа я хадзіў у студыю. Заслужаны любіцкі калектыў Рэспублікі Беларусь, дзіцячая эстрадная студия «Веселые нотки», до речи. «Веселые нотки»? Да, какое забавное название. Вось. Ну, я займаюся музыкай даволі давно і ў музычную школу хадзіў у тым ліку. Таму, пэўны бэкграунд маецца. Вось. Калі ўжо больш-менш пасталеў, з'явілася нейкае бачанне, як музыка павінна выглядаць, як яе рабіць, вось якраз таки пачаў пісаць. Расскажи, пожалуйста, про свои концерты. Это тоже какая-то отдельная вообще история, отдельный вайб. Как часто они у тебя проходят и как ты выбираешь локации? Праходзяць, калі ёсць настрой, ёсць нейкая дата, напрыклад, вось 21 лютага, дзень роднай мовы, можна будзе нешта зладзіць. Лакацыі, я не толькі прям шмат дзе выступаў. У рэактары выступаў, калі мы Мінск разглядаем, у музеях Коласа, там, напрыклад, вельмі вялікая пляцоўка у дворыку Коласа. Вось, там можна заўжды сцэну такую ставіць, open air. Вось, нягледзячы там на надвор'е, нягледзячы ні на што, вось там шмат збіралі. У літаратурным музеі на Нямізе, вось што якраз такі ў Траецкім прадмесці, там таксама ладзілі. Вось, шмат дзе. Самое необычное место, где у тебя был концерт? Самое необычное место? У Макбай. У Макбай вось спяваў таксама, да. Открываўся новый рэстаран. А, это в Першым Гандлёвым, наверное. Да, в Першым Гандлёвым, да, все. Думаю, где-то я уже это слышала, да. Послушав твои песни, возник еще такой вопрос. Кто лирические герои или героиня, точнее, твоих песен? Ну, калі мы размаўляем пра лірычную гераіню, то, увогуле, што мужчын спадвігае на нейкія дзеянні. Каханне. Каханне жанчыны і пэўны статус, да, можна так сказаць. Ну, мы, конечно, зараз ніякіх імёнаў раскрываць не будзем, ніякія матывы раскрываць таксама не будзем. Ну, короче, ты конкретный человек. Але, як сказаць, гэта пэўныя уяўленні ў галаве, гэта пэўныя роздумы, экзістэнцыяльныя прычыны и так далее. То есть это просто образ собирательный такой, как бы из твоего экспириенса с можно и так сказать, дамами. Да. Угу, хорошо. Какие у тебя любимые белорусские поэты или, в принципе, писатели? Может быть, ты кем-то особенно вдохновляешься? Ну, увогуле, першы, з кім я сутыкнуўся з беларускай сферы літаратурнай, это, напэўна, Караткевіч быў. Караткевіч, он такі галоўны романтык беларускай літаратуры. Ён даволі яскрава, трапны такую беларускую мову, пісаў апавяданні, раманы, вершы. Ну, калі з мастадонтаў глядзець, то это, безумоўна, Купала, Колас, Максім Богданович. З такіх сучаснікаў Рыгор Барадулін. Вось, ён нядаўна ж зусім памёр, у гістарычных мерках. Вось, але народны паэт все ж таки.
Ну, я б такі вось топ акрэсліў. Усё ж такі шмат даволі і складана прямо браць найлепшага, найулюбёнейшага. А мечтает ли Илья Шинкаренко стать народным поэтом Беларуси? Ну, поэтому наўрад ці, конечно. Ну, ты же пишешь стихи для своих песен? Ну, пишу, да. Ну, может быть, какой-то будет сборник? Ну, магчыма, калі-небудзь, паглядзім. Так, может, ты следующий Янка Купала? Я не заракаюся, конечно. Ну, и было бы неплохо, да? То есть, как бы, Ну, было б мысли славно, такие конечно. есть, ну. Было б славно, але куды нам до Янкі Купала, конечно. Мы находимся сейчас рядом с памятником, это Янка Купала. Я думаю, что самое время рассказать то стихотворение, которое сейчас очень сильно вирусится в ТикТоке. Ад прадзедаў спакону Спадчына, да. вякоў мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб ёй мне баюць казкі, сны, вясеннія праталіны, і лесу шелест верасны, і ў поле дуба паліны. Жыве з ім дум маіх сям'я, і сніць з ім сны нязводныя. Завецца ж спадчына моя ўсяго старонкай родную. Это база, якую павінен ведаць кожны беларус. Базовый минимум каждого белоруса. Как ты вообще пришел к пропаганде белорусской культуры? То есть в какой момент ты понял, что нужно это нести в массы, особенно как-то это объяснять молодежи? Потому что сейчас это просто какой-то бум среди молодежи. Ну и в принципе у тебя очень много поклонниц, вот. И как к тебе пришла эта идея? Ну, вось калі якраз таки завёў TikTok, ну, я вырашыў, што трэба несці беларускую мову ў свет. Ну і ў першую чаргу моладзі, таму што у прынцыпе там у мае школьныя годы у нас беларуская мова асацыявалася пераважна там з урокам беларускай мовы і літаратуры. Нават настаўніца не заўжды размаўляла нават на беларускай мове на гэтых самых уроках. Таму беларуская мова заўжды вось у маім падлецкім такім узросце яна месцілася недзе там, у школе на 3-м паверсе, у класе беларускай мовы. Ну, а каб ўсё ж такі школьнікі, каб іх зацікавіць пэўным чынам беларускай мовай, каб пэўным чынам ім нешта данесці, то трэба это даносіць праз што? Праз тое, што яны больш за ўсё разумеюць. TikTok, нейкія спрошчаныя варыянты для того, каб яны ўсё ж такі былі гэтым зацікаўлены. Вось, ну і пачаў праз яго працаваць. Ну, то есть повлияли на это родители или какой-то преподаватель тебе попался? Или ты просто в какой-то момент влюбился в это все? Потому что, ну, не так много, на самом деле, людей, которые настолько сильно горят белорусским языком, белорусской культурой, литературой. В школе ты воспринимаешь это как, ну, очередной предмет, надо галочку поставить, там, 10-ку какую-нибудь получить. То есть как ты к этому пришел? Ну да, у школе это пераважна звязана просто з тым, што ты трэба атэстацыю добрую атрымаць. Вось. Ну я не магу сказаць, што у меня там бацькі над душой стаялі, ці настаўніца ў казкай біла гаварыла, што вось Ілья завядзі свой TikTok, но это нейкія ўнутраныя такі памкненні зрабіць нешта. Следующий. Проходим. Важный момент, который мы не можем обойти стороной, это то, что на тебе сейчас надето. Покажи, пожалуйста, всем свой мерч. У тебя есть мерч на Нямизе. На Нямизе я тебе знайду, да. Это получается, когда ты придумал такой мерч? Это мерч планаваўся да выпуску кліпа на Нямізе. Ну, кліп я так і не дазняў, але мерч выйшаў. Ну і распрадаўся ўжо ўвесь. Уже нема. То есть все, больше не будет мерча? Это реликвия? Не. Магчыма, будзе ўсё ж такі ў пэўны перыяд. Магчыма, дарэчы, калі кліп выйдзе. Але, ну, зараз яго нельга набыць. Это вось апошняя цішотка на мне. Апошняя? А может быть, все-таки когда-то ты найдешь там производство, с которым законнектишься, или дизайнера, и вы, да. Может быть, будете выпускать такое еще дальше? Ну, это ж было разом з крамай такая ёсць цэлы старадзень беларускага дзення. Вось, мы разом з ёй сканнекціліся, вось разом выпустили мерч. Было ли такое, что вот ты начал разговаривать на белорусском языке, а тебя попросили где-то перейти на русский? Обязательно. То есть, извините, конечно, но можно как-то уже попроще разговаривать. Может быть, где-то в общественном месте или в кафе. Насамрэч, ну, вось за апошнія гады 3, напэўна, я такога нават і прыгадаць не магу, каб нейкая прэтэнзія была ад кагосьці, тыпу, размаўляць са мной па-руску. Я памятаю толькі вось на пачатку, яшчэ калі я яшчэ ў універсітэце вучыўся,
калі там яшчэ не быў 2 метры ростам, у прынцыпе, білет нейкі ў вакзале купляў, там жанчына просто папрасіла, можете паўтарыць на рускам, тому што там, ну, магчыма, нейкая лексіка была складаная. Ну і то это было ўжо даўно, насамрэч. Зараз я нават не магу прыгадаць, каб хтосьці мне нешта такое прасіў, нешта такое гаварыў. Максімум я вось, ну, я пераходжу на рускую часам, вось, калі размаўляю з замежнікамі нейкімі, з кітайцамі, з чорнаскурымі хлопцамі, дзяўчатамі, вось, бывае, што я з імі размаўляю по-руску. Даже если я сейчас начну говорить по-русски, это будет так, если бы вы Как будто говорили... на иностранном языке. Так, если бы вы говорили на белорусском. Да, вы будете задумываться в голове, в принципе, переводить это все и пытаться сформировать определенную мысль. Это будет очень долго и затянуто. Твои лайфхаки, как круто разговаривать на белорусском языке. Кстати, сразу дисклеймер. Илья не против. У нас в Беларуси 2 государственных языка, и я буду представлять русскоязычную аудиторию. А Илья, как сапраўдны беларус, будет размаўляць по-беларуску. Я казаў Янка Купала. Я казаў Янка Купала, да. Лайфхаки, да? Да, лайфхаки, как... Добро размовлять Да, как хорошо разговаривать на белорусском языке и не на тросянке, самое главное. Ну, па-першае, калі мы ўжо закранули трасянку, то трэба разумець, што у трасянцы ў прынцыпе-то няма нічога кепскага. Што беларуская мова, што руская мова — это даволі багатыя мовы, і каб на іх добра размаўляць, трэба шмат чытаць. Трасянка — это спрошчаны проста выгляд беларускай мовы з пэўнымі паланізмамі, з пэўнымі русізмамі ў першую чаргу. І калі чалавек размаўляе на трасянцы, у гэтым нічога няма ў прынцыпе кепскага. Это, ну, беларуская мова проста ў спрошчаным такім выглядзе. Ось, які там замацаваўся на пэўнай тэрыторыі. Калі мы размаўляем пра лайфхакі, як добра размаўляць па-беларуску, то, ну, першую чаргу, каб у вас быў добры лексікон, трэба шмат чытаць, безумоўна, спажываць інфармацыі па-беларуску, чытаць у тым ліку, паэзіі трэба шмат чытаць. У першую чаргу размаўляць. Як бы не было складана, як бы не было цяжка, ўсё роўна трэба размаўляць. Які б там узровень ведаў усё ж такі не быў бы ў беларускай мове, але трэба карыстацца ёй, пачынаць менавіта размаўляць. Потому что, калі адкладаць пастаянна гэты момант і чакаць, што ну, завтра, это ніколі не настане. Ну все, я попала под эту пропаганду. Все, с сегодняшнего дня я беру с полки сборник стихотворений Янки Купалы и пачынаю. Першы верш у меня будет, конечно же, спадщина. От прадедов спокон веков мне засталася спадщина. Это добра. Что отличает белорусов от других национальностей? Ну, я не тое, каб дуже шмат меў нейкіх зносін з прадстаўнікамі іншай нацыянальнасці. Не магу прям так сказаць па пунктах, што адрознівае беларусаў. Але магчыма праз тое, што у нас заўжды ўжываліся розныя рэлігіі, розныя нацыянальнасці, яўрэі, мусульмане, праваслаўныя, каталікі, то я думаю, такая пэўная цярпімасць, можна так это назваць. Какой твой любимый белорусский праздник? Ну, напэўна, купалле, ну, такое больш яскравае, вогнішча паляць, усе прыгожыя ў венках ходзяць, у вышыванках, напэўна, яно. Раньше ты в ТикТоке очень часто снимал такие travel-выпуски, по которым, собственно, я и познакомилась с твоим творчеством, с тобой. Ну, когда опять возобновишь? Или все, это уже пройденная история, и таких влогов уже не будет? Як толькі вось птушкі завіруюць, як толькі адліга прыйдзе, як толькі пацяплее, можна будзе кудысьці выязджаць. У меня нават ёсць план, пэўны фармат, вось як это можна прикольна зрабіць у такім вялікім фармаце. Вясна, вось, калі пацяплее, тады можна. Какой-то план, какой-то шоу, какой-то проект? Что это? Не, у формате ТикТока просто больше такі масштабны, а не просто мы приехали туды-то, зняли то-то. Там будет пэўная гісторыя. Ну, потом... Хорошо, какой-то эксклюзив мы сейчас получили небольшой. Ну да, можно так сказать. Назови топ-3 места в Беларуси, твоих самых любимых. У Магілёве ёсць замкавая гара, это там, дзе знаходзіцца ратуша. Вось калі з яе глядзець не ў бок моста, а ў бок з захаду сонца, там Дняпро вось так цячэ, і сонца прям заходзіць над ім. Вельмі прыгожа, асабліва вось летам, на захадзе вось сядзець і глядзець, там вельмі атмасферна, асабліва калі яшчэ людзей побач няма. Потым таксама замкавая гара ў Гародні, прям каля старога замка, там роў такі нізкі, ну яна ж на гары знаходзіцца, да? Замкавая гара на гары знаходзіцца. Логічна, как бы, да. Да, вось. І там, калі перайсці праз агароджу,
і паспрабаваць сесці, там яшчэ растуць дрэвы такія старыя, вось там таксама вельмі прыгожа. Я не памятаю, як там захады можна глядзець ці не, але краявіды вельмі такія прыгожыя. Там тым больш Барысаглебская царква бачная, Каложская. Каложа такая прыгожая. Ну і трэцяе, што можна ўзяць? Ну, не Міга, канешне, сваім жыццём жыве, это уже, да. я не знаю, это не назвать, конечно. Да. На Быхаўшчыне вось ёсць прыгожае месца, там на гары калі стаяць, там поплаў унізе адкрываецца такі, там таксама вельмі прыгожа. Пастаянна жураўлі і буслы лётаюць. Але толькі вось што шэршні лётаюць, я іх баюся, таму Я тоже. это вось мінус вайбы, пэўна, прысутнічаюць. Там гнездо побач з гэтым месцам іх, я нават сваімі вачыма бачу. Вось таму там непажадана прям стаяць доўга. Ну, з машыны можна пастаяць, паглядзець, пасядзець, атрымліваецца ўжо. Поглядеть. Твое место силы. Я так понимаю, это не Мига, да? Ну, можно и так сказать, да, не Мига. Хорошо. Нехай будзе яна. Илья, ты максимально разносторонний человек. Ты не только блогер, не только музыкант, но ты еще и репетитор по белорусскому языку и готовишь ребят к ЦТ. Так, осветницкой деятельностью такой занимаешься. Да, осветницкой деятельностью. Скорее на 21 стагоддзя, вот таким разумением. Нескромно, нескромно. Ну, это жарты, конечно, да. Мы с большего жартуем. В какой момент ты решил заниматься подготовкой к ЦТ школьников? Я так понимаю, что ради каких-то там, финансовых моментов, чтобы как бы и подзаработать, и... Ну, мяне запрасілі яшчэ, калі вучыўся ў універсітэце, мяне запрасілі папрацаваць у адной онлайн-школе, вось, якая якраз такі рыхтавала людзей да ДЦ. І выкладчыка беларускай мовы знайсці цяжкавата, вось, асабліва маладога і плюс-мінус нейкага цікавага. Ну, я, ў прынцыпе, пагадзіўся, прыйшоў, ну і так уліўся вось у эту рэпетытарскую, працяжнік-асветніцкую дзейнасць. Говоришь так, я поставлю 2 по белорусскому, 2 по литературе, такое есть? Не, ну хотелось бы, конечно, да, с указкой ходить каля дошки, але это онлайн-курс, тому у нас такая максимально зумерская атмосфера, мы на чил-вайбах, в принципе, прорешиваем усе задания, усе цудоўна выконываем. 8 100-бальников было в этом году. 8 100-бальников. Вот Да, это я да. понимаю, вот это уровень. очень, это уровень, да. Сапраўды. А как ты вообще занимаешься с ребятами? Бытует мнение, что нынешняя молодежь, с ней очень сложно работать, ее очень сложно чему-то обучать, они сидят только в телефонах, и невозможно никак привлечь их внимание. Как это делаешь ты? Ну, па-першае, матэрыялы павінны быць адэкватныя, не проста тэкст у табліцах, а прыпаднесены нейкім больш зразумелым для іх чынам. Бо ўсё яскравае, усялякія фігуркі змяняюцца, што тычыцца канспектаў, тэставых і так далей. Вось. Ну, безумоўна, тлумачыць гэта ўсё самае складанае, ўсё простай мовай. Не проста нейкімі завучанымі тэрмінамі з падручніка па белмове, а менавіта даносіць іхняй мовай, каб яны зразумелі гэта. Используют такие словечки, там, вайб, Ну, конечно, да. Калі ім нешта незразумела, яны заўжды могуць перапытаць, спытаць, нешта удакладніць. Есть интересный факт, Илья. Ты, получается, у нас родился в январе. А знаешь, кто еще родился в январе? Владимир Мулявин. Легенда. Легенда. И ты как раз, у тебя есть песня «Подманула, подвела». Вообще, по факту, это как украинская песня, насколько я понимаю, украинская народная песня, но песняры ее перепели на белорусский лад. Получается, ты сделал кавер на версию песняров, я правильно понимаю? Не зусім на версію песняроў. Ну, яны таксама з тым же самым тэкстам, з некаторымі адрозненнямі так выконвалі падобную версію. Да? Так вот, расскажи, пожалуйста, вдохновляешься ли ты творчеством песняров и Владимира Мулявина? Думаю, что это не случайное совпадение, что вы оба в январе родились. Не, ну я вялікі прыхільнік, паклоннік творчасці Мулявіна, песнярова, это сапраўды легенды. По факце, чалавек рускі з Сібіры прыехаў у Беларусь і настолькі вялікі ўнёсак зрабіў у развіццё беларускай культуры, што там і да сёння у аддаленых кутках былога СССР ведаюць там Вологду, ведаюць Белавежскую пушчу і гэтак далей. Вось. Ну, дарэчы, цікавы факт, што Владимир Мулявин, я нарадзіўся 26 студзеня 2004 года.
Ён памёр 26 студзеня 2003 года. Это вось такі, дарэчы, цікавы факт. Вот. Ну і сумны, безумоўна, факт, ну і цікавы. Какая у тебя любимая песня Песнярова? Ой, там столькі песень, што нават і складана уявіць сабе. Ну, з лірыкі, калі ўзяць лірыку. Няхай будзе Вераніка, там вельмі прыгожы брыджык напрыканцы песні, там, дзе хор уступае, там вельмі такія прыгожыя маляўнічыя перапеўкі. Калі ўзяць з таго, па што можна падрыгацца, Лявоніха вось у іх выкананні. Да, мне это больше нравится, чем Касюясь, конечно. Да. Вось Лявоніха ў іхным варыянце, яна прям вельмі такая задорная. Прям, да. Я б зараз фонк-біт туды накласці і атрымаўся бы прям бэнгер из Spotify какие-нибудь. Лявоніха. Так может как раз опять можно сделать кавер. Ни на что не намекаю. Магчыма, калі-небудзь зоймемся этой справай. Калі не скрадуць, конечно, ідэю. Никому не рассказывайте. Казала, у суботу пойдем разом на работу. Я пришел, тебе няма, подманула, подвела. Ты ж меня подманула, ты ж меня подвела, ты ж меня молодого с ума розуму свела. Ты сделал кавер на песню «Подманула, подвела». Я Это думаю, не совсем кавер, это просто авторская перепроцовка. Авторская перепроцовка, можно это, так это назвать. народная песня, по факту, да? Я думаю, что можно попробовать нам ее спеть с тобой. Можно Давай попробуем, поспробовать. споем. Раз, два, три. Я казала, понеделок, пойдем разом с посиделок. Я прыйшоў, цябе няма, падманула, падвяла. Ты ж мяне падманула, ты ж мяне падвяла, ты ж мяне маладога з ума розуму звяла. Ты казала у аўторак, поцалуеш разу 40. я прыйшоў, цябе няма, падманула, падвяла. Ты ж мяне падманула, ты ж мяне падвяла, ты ж мяне маладога з ума розуму звяла. Самый великий деятель белорусский из истории. Топ-3 самых великих белорусов. Ну, можна было б, дарэчы, без топ-3 можна было б аднаго назваць, калі лічыць унёсак беларускай культуры, увогуле беларускі унёсак у сусвет, то гэта, напэўна, Скарына. Вось якраз такі. Это ж першы, увогуле, першы друкар ва ўсходнім рэгіёне Еўропы. Вось, таму, напэўна, ён усё ж такі такі легендарны вобраз для беларусаў і знакавая фігура, у тым ліку для еўрапейцаў і, в прынцыпе, усіх астатніх. Ну, это база, это легенда, просто легенда. Это справа. Да. А если бы белорусов можно было описать одним словом, то каким? Добрыкі. Добрыки? Добрыкі. Няшки-милашки? Ну, напэўна, да, можна так сказаць. Не ведаю нават. Беларусы, ну, ёсць беларусы. Быть белорусом — это... Продолжи предложение. Быць беларусам — гэта памятаць, хто ты, памятаць, адкуль ты, памятаць пра сваю зямлю, культуру, мову, ну і не здраджваць сваім каштоўнасцям. Молодое белорусское поколение, оно какое? Яно з надзеяй, можна так сказаць. С надеей в будущее? Да. В общем, нас ждет великое будущее. Дай Бог.